Сотні жыхароў і гасцей горада сабраліся ў гэту нядзелю ў гарадскім парку, каб праводзіць зіму з традыцыйнымі песнямі, гульнямі і, вядома ж, блінамі. Свята разгарнулася з неверагодным размахам. Амаль дзесятак пляцовак працавалі адначасова, каб кожны знайшоў сабе забаву даспадобы. Пачалося ўсё са святочнага шэсця. Пад музыку і вясёлыя воклічы удзельнікі і госці свята прайшлі па парку, запрашаючы ўсіх далучыцца да святкавання. Адразу пасля гэтага на галоўнай пляцоўцы адбылося тэатралізаванае адкрыццё са скамарохамі, народнымі персанажамі і сапраўдным масленічным настроем. На працягу ўсяго дня на сцэне творчыя калектывы Смаргоншчыны змянялі адзін аднаго. Сваю энергію і талент дарылі гледачам мясцовыя вакалісты, танцавальныя гурты і народныя ансамблі. Асаблівым госцем свята стаў народны ансамбль народнай песні «Кімеліна» з Астравецкага раёна. Іх аўтэнтычны спеў і шчырасць прымусілі запляскаць у далоні нават самых патрабавальных гледачоў. Адным з самых відовішчных момантаў стала дэфіле ўдзельніц конкурсу «Прыгажуня лакамка румянаўна». Жанчыны ў народных строях і з румянымі шчочкамі парадавалі гледачоў і распісывалі свае таленты. Не абышлося і без традыцыйных масленічных спаборніцтваў. Моцная палова горада спрабавала сілы на масленічным слупе, дзе кожны жадаючы мог паказаць сваё майстэрства і заваяваць прыз. Для тых, хто больш любіць масавыя спартыўныя мерапрыемствы, правялі спартакіяду «Масленічная движуха», дзе каманды розных прадпрыемстваў нашага раёна спаборнічалі ў хуткасці і спрыце. Аматары зімовай рыбалкі сабраліся на вадаёме, каб паўдзельнічаць у конкурсе «Лавіся рыбка». Асобная рызынка свята – кулінарны конкурс «Масленічная смаката» «Блін ды юшка». Пах бліноў лунаў па ўсім парку, а самыя рызыкоўныя гаспадыні і кухары змагаліся за званне лепшых. Побач разгарнулася выстава-продаж вырабаў народных майстроў. Тут можна было набыць сувеніры на памяць і падзівіцца на сапраўдныя цуды ручной работы. Увагу маленькіх і дарослых прыцягнула выстава снежных скульптур «Зімовая казка». Зайцы, казачныя персанажы і нават масленічныя сімвалы выраслі проста са снегу, дзякуючы таленту ўдзельнікаў конкурсу. На конкурс лепшай шпакоўні «Дом для птушак» прадставілі самыя розныя і арыгінальныя будкі для пернатых сяброў. І вось, нарэшце, надышоў галоўны момант. Калі сонца пачало хіліцца да захаду, удзельнікі свята выправіліся ў традыцыйным шэсці да вялізнага кастрышча. Пад агульныя воклічы і песні запалала чучала зімы. Полымя ўзнялося высока ў неба, забіраючы з сабой усе нягоды і халады. Так Смаргонь праводзіла зіму і з распрасцёртымі абдымкамі сустрэла вясну. Свята атрымалася сапраўды народным, шумным, шчырым і вельмі смачным.